Дынамо Мінск, Нёман, падарунак на дзень нараджэння. Гомель, Торпеда Белаз, крызіс і фіяска. Дынамо Брест, Нафтан, замірэнне. Фізкульт прывітання ўсім прыхільнікам айчыннага футбола. У мінулым туры ўжо, здавалася б, канчаткова патухшая інтрыга неверагодным чынам успыхнула і замігцела зыркім полымем. Дынамо Мінск акрэсліла свой упэўнены погляд у бок срэбных узнагарод, а гродзенскі Нёман у сваю чаргу голасна абвясціў, што да апошняга будзе змагацца за трэцяе месца. Каму атрымалася увасобіць у рэальнасць свае мары і мэты, даведаемся літаральна праз некалькі секунд. Ружовыя акуляры перад гэтым матчам апранулі адразу футбалісты і мінскага Дынама і гродзенскага Нёмана. Напярэдадні супрацьстаяння скрозь прызму абнадзейлівых поглядаў гаспадарам траўніка мроіўся другі радок. Гасцям жа месца на педэсталі. Як гэта невысакамоўна гучыць, гэта сустрэча павінна была наблізіць адну з каманд да іх надыходзячай мэты. Хто да якога месца бліжэй, папулярна растлумачылі стартавыя хвіліны матчу. Першы ж удар у створ брамы аказаўся выніковым. Ігор Стасевіч акуратна шчочкай пад уздзе закруціў мяч прямо ў дзевятку. Сергей Чэрнік застыў у непаразуменні. Ужо праз 7 хвілін беласіні маглі сваю перавагу падвоіць. Пры падачы кутняга Яўген Севасцянаў не па-сяброўску абышоўся з Ігорам Кузьмянком. Арнан Фігерэда з пенальці адкрыта гасцей дараваў, злёгку паказытаўшы стойку брамы. Сам таго не жадаючы, ён фактычна першым памерчаваў з 55-годдзям настаўніка градзенчан Сергея Саладоўнікава, падарыўшы яму і яго камандзе надзею на прымальны заход паядынку. Сапраўдны ж падарунак свайму коучу ў сярэдзіне першага тайма паднёс Ягор Зубовіч. Яго гол стаў своеасаблівым адказам Ігору Стасевічу. Падобна на тое, што класці мячы ў гэтым паядынку футбалісты вырашылі якасна і з густам. Літаральна адразу герой мінулага тура Гістафан Эсаме прайграў адзіночную дуэль Александру Гутару, чым прымусіў трохі расчаравана ўздыхнуць ложу прэсы. Бо невядома, у якім прыкідзе мог прадэльфараваць на прэс-канферэнцыю Сергей Саладоўнікаў на гэты раз. Праўда, засмушэнні журналістаў доўжыліся да канца другога тайма. Павел Савіцкі рэактыўна прамчаўся па левай броўцы і сваім ювелірным пасам дазволіў камерунскаму легіянеру прымерыць лаўры героя сустрэчы другі матч запар. А вось другі раз запар з'явіцца на публіцы ў абліччы ГСМ Сергей Саладоўнікаў не адважыўся. 1-2 валявой перамогай Нёман годна павіншаваў з днём нараджэння свайго настаўніка. Rest in peace свайму мінуламу цвёрда павінны былі сказаць футбалісты з берагоў Сожа. Іх калектыў вельмі лёгка згубіўся сярод іншых каманд першай шасцёрцы і цяпер жыве ў непрыдатнай для сябе долі пустэльніка. У сваю чаргу жодзінская Торпеда завітала ў Гомель у якасці фаварыта і хацела яшчэ бліжэй наблізіцца да запаведнага 4-га месца. Ужо з першых хвілін аўтазаводцы толькі пацвердзілі, што іх так перад матчам называлі нездарма. Да 25-й хвіліны яны літаральна аглушылі свайго суперніка. І першым сваё прозвішча ў гісторыю пісаў Александр Селява. Ён бліскуча падсёк мяч над галкіперам Артурам Ляськом. Усяго праз некалькі хвілін капітан Торпеды Дмітрый Шчагырковіч паказаў, як прадуктыўна трэба выкарыстоўваць хатнія нарыхтоўкі. Лідар вельмі тонка адчуў момант, калі каманду трэба было весці за сабой. Халодны душ для гаспадароў атрымаўся ледзьве не ледзяным. Да сваёй годнасці падапечныя Алексея Меркулова не збіраліся здавацца. На 71-й хвіліне госці нарэшце завагаліся і завалілі ва ўласнай штрафной Михайла Афанасьева. Філіп Рудзік з-паза 11-метровай пазнакі зусім не жартуе. Прыпыніць зайздросную серыю сухіх матчаў Васіля Хамутоўскага наканавана было толькі з пенальці. Праз некалькі хвілін менавіта вопыт і майстэрства брамніка дазволілі жодзінцам атрымаць сваю перамогу і прынесці ў скарбонку чарговыя 3 ачкі. 1-2 Алексею Меркулову зноўку не шанцуе. Дынамо Брест, самі таго не чакаючы, апынуліся стаячымі на краі цясніны. Тыдзень таму наваполацкі Нафтан шырачэнным і упэўненым крокам пераступіў праз беласініх і тым самым выбраўся з небяспечнай зоны. А вось дынамаўцы зноў загразлі ў неладах. Паправіць сваё хісткае становішча яны жадалі ў паядынку са сваім прамым канкурэнтам. Прэстаўчане разам са стартавым свістком распашна памчаліся за 3 ачкамі. Ужо 8-я хвіліна стала для іх шчаслівай. Міноры Сата знеслі ў штрафной, а Александра Перапешка упэўнена выканаў прысуд. Но развязка ўсей гульні наступіла пасля 80-й хвіліны. Спачатку Мікалай Сігневіч з блізкай адлегласці пусціў мяч па вераб'ях. А ўжо ў атацы ў адказ Мурат Хотаў аднавіў парытэт на табло. 1-1 па ўсёй бачнасці барацьба гэтых каманд яшчэ наперадзе.
Вашай увазе вынікі першага дня 29-го тура. Ужо ў нядзелю, магчыма, адбудзецца галоўная кульмінацыя ўсяго нашага чэмпіянату. БАТЭ мае выдатную магчымасць аформіць сваё юбілейнае 10-е чэмпіёнства. А славе дакументальна развітацца з элітай. Мы ж з вамі на гэтым развітваемся. Пры магчымасці завітайце на стадыён. Альбо падтрымайце сваю любімую каманду праз інтэрнэт-трансляцыі на сайце www.sport.by/football. Усяго вам добрага. Да пабачэння.